Узад болт капібара. Признаюся, за кадром я практикавалася, і за кадром было добра. Тут я нешта занервавалася. Вітанкі! Гэта Кацярына, гэта канал Кот, і гэта моя любимая гульня. Так, ёсць дзве гульні, якія мне вярнулі жаданне гуляць, якія мне даказалі, што я ўмею гульні гуляць, што я магу іх гуляць. Потому что, ну, ведаеце, гульні толькі для хлопцаў і так далей. Ось, гэта был Zelda Breath of the Wild на свечы, і гэта ПК-геймінг для меня вярнуўся, дзякуючы Baldur's Gate 3. Я не ведаю, шчыра не ведаю, якой якасці гэта ўсё будзе записывацца, таму што, зноў жа, гэта вельмі важкая гульня. У меня запіс і гулянне ўсё на адным ноутбуку, так, лаптопчык. Таму я не ведаю, я тут увогуле дзіва, што под OBS запусціліся вось меню, і пры гэтым адразу ўсе фактычна элементы былі на месцы, і яны там то сёе. Ой, выбачайце, я просто такая шчаслівая. Вам не перадаць, наколькі я хацела доўга пачаць яе записываць. І я на самой справе чакала 7-га патча, таму што у 7-й патчы будзе новы пачатак для тых, хто абірае Дурч. Dark Urge, да, цёмны, як гэта пераклалі? Цёмную цягу. Вось, так прыгожа падаецца. Вось. Але 7-й патч будзе ажно ў верасні. Калі хто не ведае, я працую ў школе, і верасень цяжкі месяц для мяне. Таму, што паробіш, будзем пакуль што са старымі глядзець. І я не могу, я чую гэту музыку застаўкі, і гэта тое, што я нагуляла больш, чым за 400 гадзін у гэтую гульню. У мяне 2 раны, адзін скончаны, другі фактычныя там. Зараз там заб'ем Горташа, Орын, все парашаем. Ось, і я вельмі хочу прайсці тактыку рэжым, не рэжым, ну, рэжым фактычна. І я хочу прайсці гонар. Я ведаю, дарэчы, што Рэгана прайшла гонар. Рэгана. Ось, ну, я баюся, але я вельмі хочу. І чаму нет? Адразу папярэджу, што гэта не будзе ў нас рэгулярнай пакуль што выпускі, бо я хочу запісаць трошкі іншую гульню. Гэта Dragon Age Originals. Таму што, ну, зноў жа, мне хацелось бы ўсе часткі прайсці да новай 4-й, але, падаецца, не паспею. Але будзем намагацца. Калі што, усе 3 у мяне куплены, першы ўжо усталявана, чакае часу. Вось, скончым, паглядзім, хто хутчэй закончыцца ў нас, ці гульня пра снус-нумрыка, ці сімулятар крамы. Вось, і не хацелася проста, каб 2 падобныя гульні былі адначасова, ўсё ж такі. І я бы іх параўноўвала і плевалася, а я казала ў сваім тыктоку, што не трэба іх параўноўваць. Карацей, да. Ой, шмат чаго хочу сказаць, але ціха. Дышы, супакойся, давай, пакажы сваю крутую асобу. Дарэчы, фан-факт, гэта Сэм Вінке, гэта засноўнік якраз-такі Larian Studio, які вельмі хацелася зрабіць Baldur's Gate не толькі. Я, дарэчы, люблю іх вельмі гульню Divinity 2 Original Sin Larian. Першая мне неяк не зайшла. Я пагуляла ў яе некалькі там гадзін і неяк... А з Divinity, просто я ў другую частку раней пачала гуляць. Там любовь з першай хвілінкі. Вось, у меня яшчэ там такая... Карацей, ва ўсё пагуляем. Калі моя менталка мяне не заб'е, мы ва ўсё пагуляем. Дык вось, просто гэта, калі што, не пачатковы быў меню, гэта ўжо рэлізнай версіі у раннім доступе, трошкі іншая была. Ну, ды ладно, гэта ў нас знак балу, і та-та-та-та, маглі заўважыць, тому часу было дастаткова паглядзець, што у нас тут... Так, мод з беларускай мовай. Яна не ідэальна, у меня нават ёсць док, дзе я пішу усе гэтыя моманты, які заўважаю. Просто я павольна пішу. І мы пачнем з вами новую гульню. Так,
як? Вось. Вось, я, дарэчы, казала пра гэта ў сваім тыктоку. Калі вы бачыце, тут у нас ёсць 4 асноўных рэжыма. Прыгода. Вось у меня, калі што, гульні я перша праходзіла на балансе, гэта сярэдняя складанасць. Я яшчэ вось тэстую якраз такі прыгоду. Мне хочацца паглядзець, у чым розніца на сваім асабістым досведзе. Я там тактыку, і потым у меня яшчэ будзе годар. Вось. І ёсць дадатковая, гэта ёсць, мне падаецца, ва ўсіх гульнях ад Larian, гэта якраз такі па выбары, так, гэта кастамны рэжым. В кастамным рэжыме вы самі сапраўды абіраеце, ці будзе ваш персанажы паміраць, калі ў них там будзе знікаць здароўе, колькі там будуць у вас ворагаў, то сёй. То бок вы гэтую кампанію можаце самі сабе наладзіць. Да, вы такі свой асабісты майстар ці майстрыня якраз такі вось сваіх лёхаў, цмокаў і чаго заўгодна. Гэта, зноў жа, гэта на той выпадак, калі вы, напрыклад, прыходзіце самы просты ўзровень складанасці прыгоду, і вам там складаненька. Такое тоже бывае. Асабліва, калі вы не звыклы да такого тыпу гульняў, таму, калі ласка, вось кастамны рэжым, гэта оно ёсць. Мне падаецца, Pathfinder гэта вельмі падбрыў, будзем казаць карэктнае, пра маю нелюбоў да Pathfinder. Вось. Я беру тут баланс, і я патлумачу, чаму. Зараз. Карацей. Усё пачалося з дурнога жарту. Давайте гэтую гісторыю так пачнем. Карацей, гэта... Ой. Я забыла, что тут починается все с этой катсцены. И як я ненавижу. Як я ненавижу эту личинку. До речі, в оригіналі вона називається Deadpool. Гэта... Ось чаму, калі патрэбна слова, яно адразу з галавы вылетае. Лічынка — гэта не совсем правільны пераклад. Прычым, лічынку, ось я не памятаю, я ж гуляла на спачатку украінскай мове, і я забылася, там, до речі, так было ці не, потому что я ведаю, что на расійскай яны пераклалі як лічынка, тому что гэты мод на беларускую мову, ён базуецца якраз таки на расійскай, на жаль, што паробіш, не на ангельскай. Вось, таму там ёсць, конечно, прыколы.
Потому что Аполлоник, господи, я каждый раз забываю, Аполлоник. Правильно было б казаць, што гэта вось Аполлоник, то вы бачыце, яны ў такім басейнчыку плаваюць. І фу, ён такі... Как вы разумелі, наколькі я не люблю іх, я маленькі спойлер. У гульне вам яшчэ будуць прапанаваць Аполлоник плюс, так бы мовіць, про версію, і я ад яе адмовілась. То бок я праходзіла гульню з базовымі здольнасцямі. І я зноў жа адмовілась і на другім ране, таму што не буду. Я не хачу выглядаць непрыгожа. Я паставлю здесь аднаўленне навучання, каб зноў жа, калі вы не гулялі ў гэтую гульню і собираетесь пагуляць, каб вы, а можа вы гуляеце, але вас не атрымліваецца, я магла вам тлумачыць тыя ці іншыя дзеянні, так, па ходу, каб вам было лягчэй. У чым увогуле моя мэта? Моя мэта, у першую чаргу, я не думаю, што я смогу запісаць усю гульню. Я хочу быць тут трошки рэалісткай-песімісткай. У першую чаргу я хочу запісаць першы акт, бо першы акт ён вялікі. Па сутнасці, першы акт у нас састаі з 3 асобных мап. Так, гэта у нас наш... Господи, нож чухаецца. Хацела сказаць бурштынавы гай. А чаму бурштынавы? Гэта я з нейкай гэтай самай. Штосьці бурштынавы. Я зразумела, чаму я хацела сказаць, што бурштынавы. Не звяртайце ўвагі. Шмарагдавы гай, усе яго акалічнасці, тое сёе. Гэта ў нас пазмрочча, таксама вельмі вялікі. Гэта ў нас з вамі там, дзе крэш гецьянак будзе, то гэта таксама 3-я лакацыя асобная. І так, там, канешне, усё хапае. Вось. І зноў жа ён можа падасца вельмі такім перагружаным, можна нават так сказаць. В англійскай мове гэта overwhelming. Вось. І плюс так, людзі кідаюцца туды-сюды, і не атрымліваецца. Моя мэта вось паказаць на прыкладзе першага акта, як той ці іншы можа у вас працаваць. Я спадзяюся, я не кажу, што я тут... Я вельмі люблю сядзець, там нешта лічыць, нейкія білды выдумляць, а я не кажу, што я в этом добрая. Карацей, ладно. Дык вось, што я хацела паняць. Карацей, вось наша цёмная спакуса. Буду рабіць... тут ёсць асобны уступ. Так, гэта гісторыя з героем. Так, стоп. Патлумачу, што я увогуле, чаму я вырашыла записываць нешта па гэтай гульне, акрамя таго, што я вельмі люблю, і мне бы... Бачыце, я не магу спыніцца размаўляць. Яп. У D&D ёсць свае нейкія такія, скажем так, старыя мемы, жарты і таму падобнае. І ёсць жарт пра мульціклас, але спецыфічны мульціклас. Мульціклас па ўзроўню з кожнага класу. Я, на жаль, не памятаю, як гэта ў арыгінале называецца. І так, там, гэта пачалося жарту, ці тэхнічна можна, гуляючы ў D&D, стварыць персанажа, дзе у яго будзе па класу ад кожнага класу, па ўзроўню ад кожнага класа, то бок 12 узроўняў, і ўсе розныя. І гэта ўсе пачатковыя. Ці можна прайсці кампанію, ці можна такога, яго стварыць і так далей. І хтосьці з шалікаў такі, давайте паспрабуем. І рэальна атрымалася. І я не памятаю, проста гэта было імя персанажа, гэта называецца гісторыя. І што мне прыемна здзівіла, калі я глядзела ліст ачыўментаў, тут ёсць такая ачыўка. Прайсці гульню за персанажа, які якраз такі мае класы, усе класы, пры гэтым ад самага пачатку, то есть вы іх не зменьвалі, то есть вы кожны ўзровень бралі сабе новы клас. І так, я ведаю, што гэтую ачыўку можна атрымаць вельмі проста. Як? Давайте я вам распавяду пра шлях слабога чалавека. Шлях слабого чалавека – гэта гуляць у гэтую гульню, дапампаваць сваіх персанажаў да 12 ўзроўня, пайти да аднаго іншага персанажа, узяць наймета, наймет будзе базавы нулёвка,
Ну, першы ўзровень у сэнсе. І вось там яму ўсё гэта, і такім чынам атрымаць адразу гэта ачыўку. Ну і гэта намета потом паслаць. Але гэта шлях слабога чалавека. Я не такая, я не з такой сям'і. Калі вы разумееце, пра што я. Таму я хачу яе атрымаць чэсна, то прайсці ўсю гульню з персанажам, у якога будзе па першаму ўзроўню кожнага класа. Дарэчы, тут так. У D&D арыгінальна іх 20 узроўняў, тут у нас абмежавана 12. Пра гэта ў іншы раз. І таму я баюсь праходзіць проста. Гэта будзе чысты хаос, таму што незразумела, як такім персанажам гуляць. Вось. І на тактыцы ці балансе гэта, канешне, будзе жахлівы жах. А я не настолькі моцны чалавек. Таму вось возьмем баланс, дзе можна тое ўсё рабіць. І мы пачнем з... Вось у нас так. Але я... Раса драконароджаны, я хачу ўзяць арыгінальную, то бок арыгінальны Dark Urge, цёмная спакуса, гэта цмоканароджаны ў нас з вами. Так, ганарлівая раса, больш за ўсё, якая шануе кланавасць і майстэрства. Калісьці яны былі зняволены цмокамі, і таму вечна імкнуцца да самастойнасці, не жадаючы пакарацца нікому, нават багам. Гучыць клёва. Ну, у нас хуткасць 9 метраў, ну, няблага. Як чалавек, які гуляе ўсё ўвесь час на паўросліках. Так, падраса. Вось тут мы сабе абярэм белы цмок. Ну, мне вось, дарэчы, я так, гэты прикол, Гейлам вельмі часта гуляць ад файбола, а калі глядзець там на першапачатковы яго, то там ад молніі павінны быць гуляць, а я ось Гейлам гуляю ад морозу і льду. Я вельмі люблю проста гэта. Так, паглядзім, які ў нас ёсць опцыі. Я бы ўвогуле хацела зрабіць персонажа па-першае, што мы зробім? Ізнік. Вось яна. Я бы хацела зрабіць таку нейкі амаж на сваю гераіню з Divinity 2. Я гуляю за яшчараў. Вось у меня яшчарка. Якраз таки я зовут Кітя. Яна чорненькая яшчарка. І, можа, чорная. Так, чорная у нас кіслата. Сіні маланка. Латунная. Гучыць прыгожа. Гэта вагонь. Бронзавы таксама маланка, бронзавы з ружовым, і медны кіслата, залаты, вагонь, зялёны, дарэчы, прыгожы колер. Чырвоны, срэбны. Срэбны ці белы? Просто моя... Аха яго, пойдзем па класіцы. Она адразу белая з ружовенькім. Клас... Першы клас, які мы возьмем, гэта мой любімы клас. Я не буду прыхоўваць, гэта мой любімы клас. Хаця я лічу гэта вельмі непрыгожым адзеннем. Так, паходжанне ў нас толькі адно. Навыкі ў медыцыне, не дрэнна, і запахла. Будзем булерамі. Здольнасці. Вось. Чым у нас тут будзе праблема? Нам трэба выраўняць, таму што інтэлект 8 гэта будзе -1 да нашых праверак, дзесятка гэта 0. Такім чынам мы сабе гэта зробім. Спрытнасць. В прынцыпе, то бок тут у нас 0, 0. Тут у нас будуць бонусы. Моц, ну так. Я не бы хацела не запалохвання ўсё-таки. Праніклівасць то добра. Акрабатыка. Утоенасць. Рэлігія у нас по нулям. Аха яго. Так, а цяпер самае галоўнае. Як мы будзем выглядаць? Так, мы жанчына. Голас. Where to next?
Let's hope the locals are friendly. Hells. Be wary. It's opened. More of those wretched things. There's magic keeping this chest sealed. I can feel its aura. Where to next? Let's hope the locals are friendly. Давайте возьмем четвертый. А так, у урджаў, калі я памятаю, у іх асобныя галасы, дарэчы, то бок прыкалдэс. Так, які мы сабе возьмем твар? Ой. Калі бахну варэнішкаў. Ну, тут такая яна посмешлівая. А яна мяняецца? Так. Ну, мне вось двоечка больш пакуль што падабаецца. Давайте двоечку. Так, які ў нас будуць рогі? Вось, дарэчы, правда кажучы, я не хачу нам наросты. Нібы як барада. Я бы вось гэтыя ніжнія таксама бы прыбрала. Ну, добра. Важна, які ў нас будуць рогі. Гэта ў нас базавыя рогі. Гэта тое, што было прапанавана. Ух ты, як дрэва. Мы лысыя. Не. Мы водны цмок, нібы. О. І прыгожа і дзіўна. Адначасова. Хе. Усё яшчэ і прыгожа і дзіўна. Вельмі дзіўна. Хаця і прыгожа. Паглядзіце на вочки. Бачыце, нібы вагонь у іх. Ці мароз. Дарэчы, я гуляю без модаў. Я ўсё ж таки чакаю 7-й патч, бо ён якраз таки дадасць афіцыйную падтрымку модаў. Мне вось гэтыя простыя падабаюцца ўверх. З іншага боку. Мне вось ніжнія яксі не падабаюцца, ось каб яно ўверх шло. А можа такія взяць. Рогі. Ну і хацелі бы нейкія валасы, але валасы выглядаюць дзіўна. Вибачайце. Ну, пакуль хай будзе такі грэбень. Там потом мы вымешаем. Мы заўсёды, дарэчы, калі што, не пераймайцеся, у знешнасць вашого, выгляд вашего персонажа вы потом можете памяняць абсолютно бесплатно у самой гульні ўнутры. Вось, не хочу быць барадатай жанчынай. Хаця, можа, кінбарды якія-небудзь. Слухайце. Наша эсківіц. Можа, я буду барадатай жанчынай. Плаўнікі акулы? А мне гэта падабаецца. Каралавыя хрыбты. Сківіцы дзяка. Ну, не тут таксама, не? Не. Маленькія. Змрочнае бедства. Глядзіце, яна нібы пасміхаецца. Ёй так хочу па нёсіку пагладзіць. Мне вось гэта падабаецца. Хай такія будуць. Так. О, ну я... Так, тут можна паглядзець голае, але не буду. Хай у нас будуць... Так. Калі ласка, нам усе варыянты. Яна у нас-то белая.
Але у нас з ружовим біле. Цікаво. Гэта у нас белый один, так? Цікавы вас варыянты белага. Ха-ха, яна трошки на рэйве. Ага, а гэта, дарэчы, больш... Угу. Такі ўжо варыянцікі. Мне колер падабаецца. Ого! Я просто вельмі люблю фіолетовый. Сиреневый. Ну, так само прыгоженько. Не, мы возьмем белым. Але возьмем ці вось гэты такі пяшчотны варыянт. Ці які там яшчэ быў? Ну, гэта такі. Вось гэты. Чырвоны, больш такі агрэсіўны. І падыходзячы, ну, самому даркурчу. Ці... А фігелі, будзем такі... Крывя прыгожа будзе выглядаць на гэтым колеры. Так, боды арт. А, у нас тут гэта пірсінг толькі. А у нас можа тут быць пірсінг? Давайте паглядзім. Ха! Ён выглядае дзіўна. Ён усё на мордзе. А я хочу. А калі вось то маленькае калечка. А хай яго. А вось і будзе. А ўсё. Так, вочки. У нас сіняе полымя. Які у нас яшчэ ёсць варыянты? Так, ну у меня, вядома, больш такія. Это у нас індыга. А, пурпур. О, вось гэты больш спакойны варыянт, мне падабаецца. Як я адразу на пурпур полезла. Пурпур мой адзін з таксама найулюбленых колераў. Ну, дарэчы, гэта добра получаецца такі кварцавы з яе колерам. Яе чырвона вельмі падобныя будуць. Ой, гэта. Але мне падаецца, я вось хацела які. Вось гэта ўзяць. Вось гэта или больш цямнейшы? А, все гэта пусть будзе. Прыгажунька. У іх свой асобны ёсць макіяж. Афігеть. Як бывае карысна за іншыя расы пагуляць. У нас могуць быць тут стрэлачкі, дзяўчаткі. Так, ну толькі тут праблемка, што нам адразу надо колер правільны паставіць. Адценне вуснов у нас будзе чырвонае. Які мы сабе возьмем? Давайте рабіць одны. О! Фактычна гэты колер я... О! Down, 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 river. Down, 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 river. На жаль, я так прыгожа спяваць не ўмею. Гэта мне пытаецца за светлы, гэта за цемнаваты. Мне бы хацелася нешта больш цяплейшае. Так, інтэнсіўнасць мы трошки... Не, нам паніжаць моцна не будзем, бо нам трэба, каб было бачна. Ой, ляцеў. Гэта... Ну, вось гэта, но цямнейшы бы. Вось гэта.
Хай буде таке. Це що ж? Це ось... Ні. Ось гэта. І гэта. Ну, то гэта так не прыгожа, калі на меншай. Так. Што нашай прыгажунькі падыдзе? Пад яе вочки. Да, 3 гадзіны будзем ствараць персонажа. І што? Ці такі. Макіяж, до речі, я заўсёды таксама могу змяніць. Што я хачу, каб ад пачатку яна была прыгажонькай. Так, гэта была 80-ка, калі бахнуць. Или ўсё ж такі. Ну, гэта больш, мне падаецца, з яе лускай спалучаецца. Ну, хай будзе такі. Так, што у нас па вуснам? А дзе яны? А! Да. Мы трошки колеру дададзім. Ну так. А чаму верхні вуз? Чаму толькі не... Ой. Хай светленькая будзе. Ну тут ён нават, мне падаецца, эфекта не дае. Просто трошки цеплый. Не, гэта вельмі пацешна выглядае. Не ведаю. А он, дарэчы, тут нема шнараў. О, мы можам абраць сабе хвост. Дзеўкі, у нас будзе хвост. Паглядзіце. Дарэчы, так, яны... І гэта ў Divinity 2. У іх былі анімаваныя хвасты, і яны па-разнаму анімацыі у них. Я просто... Ой, абажаю хвасты. Так. Ой, гэта тоўстенькі, як у яшчарак. Так, класічны, як у тыфлінга, фактычна. Не, попа без хвоста неяк самотна выглядае. Такі ці такі? Я хочу такі! Ось тут я будзе лучше. Так, гэта мы, падаецца, тут усё падабралі. У нас застанецца толькі імя. Так. Вось. Но цёмная спакуса ей бы, дарэчы, падашло. Я люблю спрытнасць, таму што, ну, як сама не вельмі вялікі чалавек, я хафлінг. Хоббіц. Паўрослік. Короче, да, я укладаюсь в спрытнасць. Хотя по мне так и не скажешь, конечно. Рочки у меня ты яшчэ. Так, як мы тебе, малеча, назовем? Я у імёнах, дарэчы, не вельмі то яка варыятыўная. Я, па сутнасці, усе персонажы ад свайго імя, ці наўпрост сваё імя ставлю, бо у меня першае праходжанне заўсёды вельмі асабістае. Вось, калі б я была, да, у гэтай сітуацыі, як бы я паступала. Як мы тебе назовем? Я б, конечно, ее назвала неяк бы миленько. Так бы назвала бы малеча, але... Ну не, мы павінны тебе назваць неяк інакш. У меня зараз, дарэчы, якая? Ангельская стаіць. Так, раз, так. Як мы тебе назовем?
Вось над гэтым я не подумала, слухайте. Хай яго. Я, дарэчы, ніводнага свайго персонажа не назвала Кацярына. Фан-факт. Да мяне можна спакойна звяртацца Кацярына. Калі ласка, ніякіх Кацюш, Кацік і вось гэта ўсяго. Ненавіджу шчыра, меня ніколі так не называлі і не пачынайце. Каця таксама нейтральны варыянт, але не вельмі. Самый нейтральны гэта Кацярына. У любой незразумелай сітуацыі кажыце Кацярына. Можліва, мы калі-небудзь з вами там сустрэнемся, ці дзе што. Я вельмі люблю, калі мяне так называюць, але гэта вельмі рэдка робяць, гэта Кацярынка. Ну і зноў жа, гэта ступень такую там стасункаў не кожны можа атрымаць. Кацярынка, вядома, я абажняю, калі мне кажуць Катруся. Вось, ну, гэта мне падаецца толькі адна моя цёця так мяне называе, але я вельмі люблю гэта. Я вельмі люблю, калі да мяне звяртаюцца Катарына, вядома. Так, Катерино Володимировна. Вось. Катерину таксама вельмі люблю. Ну, хай будзе. Працягваем. О! Ну тут-то... Гуляем лотерею. Дарэчы, от шкада, што тут не маюць смока народжаных. З вусамі. Бывае. А, цептела. О! Які ў іх стылёвыя валасы? Ну, ў плане колера. Хто гуляў гэтую гульню, ведае, што на самой справе вось гэты момант вельмі неважны. Да, зрабі мне што-нибудь цікавае, я не хачу сама рабіць. Чаму я такія ім яскравыя валасы абіраю? Не ведаю. Гэта, дарэчы, прикольно. Але я так націснула. Хай такая будзе. Тыфлінг. У меня не было тыфлінгаў. О. Давай. Ой, а я там гісторыю персонажа не паглядзець не ціснула. Не даведаемся мы, як у Дурджа. Я ўжо сама, калі буду... Я хочу дрэннага Дурджа пагуляць. Хо-хо-хо. Глядзі мультик.
Ого. Я так люблю початковий мультик. Итак, мы с вами у Аверна. Аверна — это литерально пекло. У пекла там так само, так сказать, по поверхам. Ось розные поверхи, розные варианты, там розные уладары, тыры-пыры. Ну, короче, Библию читали, ведаете. Ну, или Данте. Що вам больше подобається? Який тип літератури? Релігійна ці мастацька? Так, я вельми люблю, коли ось гэта ўсё так адкрыта, мне так будзе зручней. О, мультик. Вітанки, спиш? Не спиш. Ну, по її очам бачно, що вона не спить. Ах, хвост. The blood in your head thrums and pounds. That pounding blood obscures who you are. An overwhelming loss of memory. Повна How you страта ended up пам'яті. amidst these hellish flames is just as hidden. You have nothing in your skull besides your name and a headache. But you are in danger. Так, что мы будем с вами казать? Time to get out of here. And then you can shed light on the dark of the matter of yourself. Так, особливость якраз таки Урча у тим, що яна ні халеры про себя не памятает. Так, лезем, что у нас по квестам. Ага, у нас есть вось, до речі, що не было. Будь собой, думай брудные думки. Ніяк усе, так, гэта про тебе. Ну, не супраціўляйся, ты ведаеш, што трэба зрабіць. Вазьмі ў рукі нож і дай себе волю. Просто як удых і выдах. Пасля табе абавязкова палягчае. Не, мы робім з вами тут резіст. То бок я сам на сам буду гуляць за дрэнную дзяўчынку. Вось, тут мы будзем резіст, то бок мы гэтай спакусе будзем з вами супраціўляцца. Бегчы з натылоіда. Гэта наше асноўнае будзе заданне. Натхнення у нас пакуль няма натхненных падзей. Як бачыце, мы тут адні. Дыалогі гэта вось логік, які ў нас ёсць, гэта ў нас моманты навучання. То бок, калі вы нешта забудзеце, вы заўсёды можете тут гэта ўсё паглядзець. І ў нас ёсць мапа. Мапа у нас пакуль маленькая, вось куды нам надо з вами ісці. Тут падказкі, тут тэлепорта, тут зразумела няма. Важна, чым яшчэ карыстацца. Гэта, вядома, альт, які нам падсвечвае прикольныя штукі. На капсулу паглядзім. Someone else got out. Pave my path with corpses. Build my castle with bones. Прикольно. The other survivors. Так, спачатку аблутаем гэтага у нас нябожчыка. Таму што ён-то памёр, яму ўжо не трэба, а мы з вами дзяўчына ў бядзе. Ну, добра. Нам хоць некі. Good. Ха! Здых, выдатна. Так, гэта у нас... Вось. Зноў жа, хвілінка навучання з Кацярынай Владзіміровнай. Тут у нас асноўна, што вас цікавіць. Вось гэтат бонуснае дзеянне. Ён вам паказвае, што вы можете зрабіць бонусам. Так, у нас гэта дадаткова ударыць. Чаму я люблю монахов? Карацей, просто как вам показать, у меня на прыгодзе гэта бардка, баявой варыянт яе баявы. У бардаў так ёсць аддзяленні, вы можете зрабіць чыстага барда, магічнага барда і так далей. Вось у меня баявы. Таму што гэта дазваляе ударыць, а потым яшчэ раз ударыць. Яшчэ, і у вас есть яшчэ бонуснае нейкае дзеянне. Напрыклад, у майго персонажа барды фехтавальную зброю выкарыстоўваць, і там ёсць якраз такі, можна за асноўнае дзеянне зрабіць 2 удары розных, які вас там хочаце. То бок шмальнуць з луку, ці якраз такі ударыць там чымсьці, а потым яшчэ дадатковыя удары, то бок 3 удары. А калі вы абіраеце некаторыя здольнасці, вы можете, напрыклад, 2 выстрэлы за 1 зрабіць, то бок у вас уже атрымліваецца 4 удары. І
І калі ты манах, таксама у цябе вельмі многа дзеянняў і дадатковых дзеянняў. Таму. Так, я люблю біцца. Я дрэнна гэта раблю, але я люблю. Так, а на усялякі выпадак нам... Так, прабачце. Моя дурная мышка. This is the pool that thing came from. The parasite now writhing behind your eye. Угу. Расследование. Так, у нас няма з вами тут ніякай праверкі. Ну, паглядзім. Пу-пу-пу-пу-пу. Дарэчы, каму цікава, у меня ёсць базовые і бонусныя. Я из тых, хто верыць, што дайсы жывыя, і, правду кажучы, я ведаю, што на гэтым блакітным шмат хто праходзе, гэты такі ў него свае асаблівасці, но мне падыходзіць самы базовый. Вось паглядзім. Клас складанасці, праверка на інтэлект. Вось, я чаму і казала, што інтэлект нам трэба хоць неяк падвысіць з 8 до 10, каб у нас тут не было мінуса. Ну, мы не прайшлі праверку. Няўдач! Мы You notice тупыя. nothing more than meets the eye. Цягнуцца мы туды не будзем. Оп. Пу-пу-пу-пу-пу. Што паробіш, мы дурныя? Я магла захавацца, а я не захацела. Так, у сфінтер мы з вами не пойдзем. Мы трошечку спачатку паглядзім, палутаем. Што ў нас тут ёсць? Вот, грошыкі здабылі. Так, гэта у нас маленькае зеле лячэння. Гэта у нас рэвайвал, адраджэнне, як бачыце. Вось гэтая штучка прикольная, таму што яна можна ёй кінуць, і наш будзе персанаж, у якого мы патрапім. Гарэці яшчэ будзе, то бок такі. А гэтую скрыню мы з вами падбярэм. Падаецца, гэтую скрыню. Или што выкінем? Так, важна, што трэба зрабіць. Гэта. Вось, паглядзець, які ў нас увогуле статы. Таму што ўсё ж такі гэта ад смока народжаны персанаж, я яшчэ... Ну, я не ведаю, як у іх якія асаблівасці. У нас ёсць рэзіст да холаду, таму што гэта наша базавая з вами здольнасць. Так, гэта у нас, дарэчы, ўздзеянне, але на кароткі адпачынак. Так, абарона без брані, то бок сапраўды у монахов, у варвараў і когось яшчэ падаецца, а абарона падвышаецца, калі яны у лёгкім, ну, адзенне ў іх ось. А нават не лёгкая браня. Ну, гэта стандартна. Так, спрыт. Пазачарговы напад. І добранька. Гэта добранька. Інтэлект у нас нулявы. Зато мудрыні да халеры. Вось, ініцыятыва. Так, у монахаў, дарэчы, ініцыятыва яшчэ не благая, таму я таксама люблю гэта браць. Начны зрок такі сабе. Гуманоид памерся. Во, мы з вами важым 100 кілаграм. Падняць можам 160, але гэта не праблема. Так, броню мы пакуль не умеем носить, але мультикласс нам усё даст. Так, ага. Угу. Нормально. Переживем. Ну, или нас переживут. А, зараз. Так. Раби раз. Подходим. Раби два. А чаму ты полезла ў вагонь, моя даражэнькая? О, 10 хп? Ай-ай-ай-ай-ай. А чаму у тебя 10 хп, солнце моё? Так мало хп на пачатку? Мне падаецца, гэта прикол смока народжана. Але зноў жа, нам параненні зараз ніякія не страшны, таму што ёсць вось гэтая штучка. Here we go.
Угу. Ну, вядома, ти себе лепей адчуваеш. Так, падаецца... А, у нас тут быў другі паверх. Ось, а як до яго дабрацца? Я ж памятаю, што мы можам кудысьці да залезці. Што у нас ёсць ось гэтая штучка, якая нам патрэбна. Тут усялякі приколюхи. Сюди можна? Так. У сфінктер, поверьте мне, мы все заўсёды паспеем пройти. Хтось ёсць? Not everyone made it out alive. Ну, не ўсе ёсць. Так. Бярем. For more? Не бярем. Добренько. Папаўзлі ў гэты бок. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Я просто бегаю сабе. Грошки знайшла. Грошки. Гэта вельмі будуць цікава. Бо, прызнаю шчыра, я карысталася багамі гульні і скаміла гандляроў. Не. У другім праходжанні я ўжо... Ну, добра, я трошки паскаміла. Ну, полову гульні я гуляла часна. Тут як будзем, не ведаю, таму што гэтыя багі, вядома, увесь час выправляюць, каб не скамілі. Ну што, пашлі у дупу, літаральна. Ці з дупы. Гэта залежыць то, як паглядзець на ўсё. Так, ой, гэтыя прыколы з камерай я вельмі не люблю. Гобліна плутаем. Images of goblins, their habits and histories flash into your mind. Збан з мозгами. Хвілінку, малеча, зараз да цябе падыйду. А, гэта той, што у нас быў, гэта я просто... Да-да-да-да-да-да. Years of humanoid history, elves, dwarves, humans, and more flash behind your eyes. Так, далей мы пакуль не пойдзем. Мы пойдзем, калі вы чулі нас, за да сябе нейкі голас. Вось мы да яго і пойдзем. Вось. Сюды, сюды. Мы тут, дапамажы нам. Мы у пастцы. You've come to save us from this place. From this place, you'll free us. The exposed brain quivers in expectation. Please. Before they return. They return. Хутчэй, пакуль яны не вярнуліся. Яны вярнуцца. Угу. Здаецца, ты напалоханы. Ад чаго? Баішся кагосьці? Ворагаў. Іх вельмі шмат. A newborn. Born new from this husk. You know no creature like this. One that is more brain than person. Проверка на магію, моя любимая, тому што гэта проверка на інтэлект. Але інтэлектам карыстаюцца толькі візарды. Выбачайце. Вось, дарэчы, жарт пра мінус інтэлект, і ён адсюда паходзіць.
Так, я перш праходзіла як монах, і мне монкі вельмі падабаюцца самі па сабе, таму што праўда у руках тваіх, у кулаках, не давярай зброі, не давярай сваёй магіі, толькі свайму кулаку і назе. І яшчэ чаму. Вось, і так, асаблівасць монкаў тым, што ў іх мінус інтэлект, і гэта вельмі пацешна, таму што ў бардаў плюс інтэлект. І моя бардка проверки на інтэлект з бонусам бляха не праходзіць. В той час, як моя вось монк з мінусам, то есть дебафам пры праверцы, яна збольшага праходзіла ўсе. Так. Remove us from this body, from this case. Free us. Ага. Пліз, калі ласка. Так, вось, дарэчы, нам якраз таки трэба, вельмі трэба выратаваць гэтую малечу. Яна потом важлівая по сюжэту. Так, сила плюс 1 у нас ёсць спрытнасць. І вось цяпер мы пагаворым з вами пра такую рэч, как сейф-скам. Так, гэта калі цябе цкуюць за тое, што ты захоўваеш сваю гульню ў важныя моманты. Тут ёсць хуткае так называемае захаванне. Давайте кошта нешта распавяду. У мяне большую частку першага акту, то бок вось Шмарагдавы гай, пазмрочча, быў баг такі своеасаблівы, у мяне не працавала хуткае захаванне. А звычайнае захаванне я перыядычна забывала пра гэта рабіць, а на той момант я не наладзіла аўтазахаванне ці яшчэ штосьці. То бок так, я ўсе праверкі праходзіла па аднаму разу, і з большасці я праходзіла іх паспяхова. Але я не ведаю, зноў жа, калі чалавек ментальна здаровы, магчыма, для него тут няма ніякай праблемы. Я чалавек ментальна нездаровы. У мяне змешаны трывожны і дэпрэсіўны розлад ці разлад. І гэта пакуль не канчатковы дыягназ. Вы нават не ўяўляеце, як гэтыя шлыханыя праверкі цябе нервуюць. Так, гэта гульня. Яны нічога не значаць, але ўсё роўна. Таму, калі хоць хто-небудзь мне нешта там будзе казаць пра сейф-скам, з'ем ваш твар. Вось і ўсё. Эх, пашлі ад спрытнасці. У спрытнасці у нас самы вялікі бонус плюс 2. Пакуль што у нас тут базава, вось он ёсць. Праверка сярэдняя. Паехалі. Ізі-пізі. Так, збольшага у меня праверкі ўсе праходзяцца добра, але мне просто трэба ведаць, што ў меня ўсё пад кантролем. Мне гэта хоць і quick space, господи, quick save не патрэбныя. Бачыце, наколькі я бурылася, што не магу ўсё сказаць. Тут будзе зараз не вельмі прыемны момант, але нічога. But you notice an opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat. Your fingers twitch with the desire to rip its tender, moist meat to shreds. Гэта якраз таки вось наш Dark Urge вот это проявляется, да, тёмная спакуса. Але не. Мы резист, мы добрые. Мы хотим позбавиться от улады того, кто над нами. Я потом... Не хочу ничего спойлерить, я просто ведаю все. Мы вольные, вольные, сябр. Something behind your eyes seizes in recognition. We must go to the helm. At the helm, we are needed. А што там гэтай рубцы? As though querying an unseen advisor. Do you not hear it? We will not survive here. We are needed to navigate. We are needed to leave this realm. Логічна. Так, як да цябе звяртацца? Us. We are us. Мы — гэта мы.
Ну, добра малецца. Добра, пойдзем. To the helm we go. We are going to the helm. Я тебя зрозуміла. Так, у нас так. У нас тут побач з нами. Мы нават життя больш, чим у нас. Кіптюрки. Його із кіптюрки. No one stopped me. Глядите, ніби маленькая корона, так потешно, просто совпала. Так, мы тебе облутать можем. А у тебя нічого нема. Ну ты холера. Так, тут здесь увогуле штось есть? Не, нема, тады поехали кататься. Мы, иди сюда. Мы. На той... Ось. Я хотела... Ось, я вам все-таки покажу. Ми піднялося життя. Ну, холера, дякую, вялике. No one back home will ever believe А it. чому тут немає зв'язки? Ну, да ладно, може, нечто змінили. Що я бушу? Треба гуляти. Так. Тут, подається, ми нічого більше не візьмемо. Там ми вже бачили. Эта штука не працює, по-моєму. Doesn't do anything. Так. Мені подається все-таки голос той, як і звичайно. Я ведаю, що голос не подобний на мой, але мені хотілося такий. О! Пацани, ну ви там і гта. Як там справляєтеся? Ага. Abomination. This is your end. Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past. A dragon's wing, a silver sword, and a flash of your face seen through the strange woman's eyes. My head. What is this? Squall. You are no thrall. Vlaakith blesses me this day. Together, we might survive. Так. Хто ти? Who am I? Your only chance of survival. Де ми знаходимося? Nothing until we escape. That must be our priority. First, we exterminate the imps. Then we find the helm and take control of the ship. As for that thing, it will remain tame as long as it believes we are thralls. It may be of use in the fight to come. О, Лизель, просто я ще не ведаю, что мы это цудовное дитя. Мы наш пупсик. А ось і наша байка. Итак, у нас з вами покроковий бой. Знову ж, порядок у нас ідзе ад двух параметраў. Двух, так, правильно сказала. Гэта наша якраз таки з вами ініцыятыва. Чым яна у нас больш ці вышэй, тым мы, да, хутчэй з вами нешта робім. То бок мы заўсёды будзем наперадзе. Ад нас будуць пачынацца дзеянні. І вось якраз таки у монахаў дастаткова высокая ініцыятыва. Таму вось мы будем, з нас усё будзе звычайна пачынацца. Другі паказчык это ці напалохалі нас, ці нас нечакана, да, там заскочылі. Бо калі там нечаканы запалох, мы, ну, пропускаем наш ход. Нават калі мы можем быць першыя ў нашым радку, але тым не менш мы ад здзіўлення, ад запалоху свой ход пропускаем. Так, пакуль гэта я не выкарыстоўваю, таму што тут патрэбен будзе кароткі адпачынак, яно нам не цікава. І зноў жа, бачыце, мне не абавязкова са свайго персанажа пачынаць, усе нашыя патрэбныя вось тут. І я пачну з Лейзель. Так. Гэта я пакуль таксама не буду чапаць.
Што мы можам з табою зрабіць? Які ў цябе дадатковыя? Ага, угу. Няблага, але па магчымасці таксама не будзем карыстацца. Кароткі адпачынак. Кароткі адпачынак. Кароткі адпачынак. У тебя можна чымсьці стрэляць. Так, заўсёды, што важна рабіць, гэта глядзіце на сваіх ворагаў. 6 жыцця, абароны няма, але гэта зараза добра бачыць. Яго яшчэ з шабелька. Ай-ай. Так, это далёка, у гэтага нячысціка. Таксама 6. Лайзель у нас пакуль всего ж первого уровня. І у яе жыць. У монахов, падаецца, не шмат жыцця. Просто я здесь все промахнулася. Гэтыя пакуль штукі я не хочу карыстацца імі. Значыць, пойдзем ад звычайнага. Малы, ты сюды? Ах ты мой пупсічак. Я ж кажу. Так, ось все, нам нічого зробіць. Да, я обрала голос, який я звичайно обираю. Так, у нас проблемка. Ти сюди не добіжиш, правда? Гэта у нас... Вось, не пагуляла, слухайте. Мы пакуль гэта не будзем браць, таму што гэта нашы ачкі. Я не ведаю, чаму тут цёх, калі яны кі будуць. Таму мы робім базова. І так. Нам не патрэбна завяршаць. Вось, чым яшчэ монахі клёвыя, акрамя того, што у нас ёсць дадатковае дзеянне за ачкі кі, у нас ёсць і проста дадатковае дзеянне. Так, яно невялікае, але тым менш. Промах, праблемка. Бачыце, мы не можам, хоць у нас можа трошкі будзе з вами руху, але мы не можам адысці, потому што гэтая зараза мае вось такую штучку. Пазачарговы напад. Калі вы у вобласці, яе вобласць там зору, і вы хочаце туды неяк пайсці, гэтая зараза можа вас ударыць, калі вы там будзеце. Таму нам тут толькі Лайзель. Ту-ту-ту-ту-ту. Ламанемся. Давай. Вось, чаму добры гэты удар, таму што Лайзель не даставала яе хады, а так мы з вами зрабілі рывок, і у нас яшчэ, бачыце, моглі бы тут пабегаць недзе. Так, гэтую штуку трэба ўсё ж таки дазабіваем. Поп-поп. Забили. Почекай. О, возьмем. Лут, асабліва ў пачатку, вельмі важны. Взять усё. О! Зелля хуткасці. Пра зеллі будзе асобная размова трошкі потым. І чаму зелля хуткасці можа быць вашым добрым сябрам? Шо там? Мазгі? Ага. Монетка. Грошки, яны нам бываюць карысныя. Тут яшчэ не ўсіх аблутала. Так, дарэчы, глядзім. Кароткія мячы. Толькі лёгкі арбалет ці кароткі лук пакуль нам дазволены. А мы можам скарыстацца гэтым арбалетам. Цудоўна. У нас тут усё гэта пашырыцца, калі мы будзем атрымаем мультиклас ад іншых, класаў. Так. Ага. Хто у нас тут яшчэ не блутаны? Монетачка. Грошакі, я іх люблю. Нячыстик, давай.
Ну, сякеру. Сякеру мы просто... А, можно было скористаться. Да, нормально, я и так его. У нас все отмалось. Ну, усілякі. Обновимся. Ага. Да я ведаю. Вось любіць Ларену вось гэтае мясное рабіць, таму што хто гуляў у Divinity 2, то ведае, што там такая цэлая выспа ёсць. Эх. Пашлі ў спінтактор. Аўтазахаванне. Аўтазахаванне тут, дарэчы, так. Ёсць звычайна, ёсць можна пад сябе наладзіць. Так, тут у нас яшчэ адносна бяспечна. Пу-пу-пу. Вось яны... Калі што, яны ўжо памёрлыя, так што не хвалюйцеся. Рабіце вот так. Бывае. Акела прамахнуўся. Так. Таму што, калі вы падыце, яны проста пачнуць вас біць. Таму шмальніце ў іх першымі. Бачыце, тут таксама гэтая драджалка стаіць. Ага, нам гэта пакуль не патрэбна. Хвілінку. Та, Лизель, у нас усё, весь час свету ёсць. Так. Поглядим. Так, я буду усіх ратаваць. Дарэчы, так, вы можете не ратаваць Shadowheart, вы ее ўсё роўна потым сустрэнеце, але мы ее ўратуем. Таму што калі я толькі пачынала гуляць эту гульню, я баялася, што я зраблю нешта не так, і полезла на адзін партал, у якім сказалі, што ее немагчыма уратаваць. Вялікі такі гульнявы партал, якіх шмат людзей чытае, першы там фактычна, да, па запыту, тыры-пыры. А я можна уратаваць. Заўсёды было можна. Просто хтосьці то. The mechanisms are completely unrecognizable at first, but then you spy an empty socket. Угу. Зразумела, то бок трэба будзе нешта уставіць. Так. Ага. Вось якраз такі кажа. Тут не хапае нейкай дэталі, вось паза для яе. Напэўна, яна да і патрэбна. Вядома, зараз мы будзем шукаць. Во, гэтую штучку мы прыбярэм. Яна будзе нам карыснай. Ну, як карыснай? У будучыні. Каралей возьмем. Які рукапіс. Що написала? Узламаць мы не можам, таму што ў нас няма для гэтага якраз такі інструмент. Але мы можам гэта падабраць. Ну, ключик таксама можам знайсці, але пакуль яго мы тут не бачым. Так, тут у нас нічога яшчэ няма. Добренька, значыць, пойдзем у гэты спачатку пакойчык. Ту-ту-ту-ту. О, я не заўважала, што яны шавеляцца. Фу. А вось і ключик. У меня заўсёды. Я бы, дарэчы, калі б у меня былі інструменты, я бы спачатку зламала, а потым бы ключик. Так. Гэтая штучка нам пакуль не патрэбная, мы можам ее выкінуць. Яна важыць немала.
Пу-пу-пу-пу-пу. Ну, Dazed woman is trapped inside the pod. She doesn't notice you. м. Так. А ось та сама штучка, яка нам потрібна. Перо нам не потрібно, ми оберемо. Ось це підберемо. Да. Є ще один мозг. Так, а гэта такая же скрыня, як у нас? Давайте проверим. На усілякий випадок. Ага. Значить, покидаємо. Так, я люблю подпорядковать. Ось так. Ось гэта мы ўсё будем продавать. Грошей у нас нема. Зараз покажу одну штучку. As you place your hand on the pod, you hear something. A presence connected to the pod, commanding the person inside to change. Трошки хорору. Change her. Changed at the pull of a lever. How? If we are not purified, this may be our fate. Get out of here before it's our turn. Згодна, згода. Так, з цим челіком я ж... The newborn mind flayer stares at you, weak and dazed. Холый пупс. Хай, глядіть. Зараз лясниця. Хе. Так, ідемо до нашого шедуха. До речі, ось я не гуляю на плойці, тому що мені вельмі не подобається, як там ось гэта ўсё зроблена. Ось гэта там меню дзеянняў, тому подобное. Ось гэтая штука, там яна, я її не маю, яно просто такі колы. І фу. Так, уставляем. The console appears dormant. Так. The console hums to life. But what is its purpose? Will it free the captive or transform her like that other unfortunate? На усілякі випадок. Бо проверки на магію гэта ось то, што мне заўсёды дрэнна даецца. Бонусы мы не можем ніякага дадаць. Вядома. Nothing in the appearance of the device betrays its purpose. Ну, It could do anything. It could even transform the occupant of the pod, like what happened before. тіснем. Пип. Suddenly, you feel a hideous squirming in your head. A parasite. Then discomfort fades, and another sensation washes over you. Connection. Authority. Ага. Так. Вось. Ад чаго мы будзем тут з вами ісці, гэта мудрыня. У нас якраз таки ёсць з вами бонус, і для нас гэта будзе маленькі заўсёды, ну, збольшага такія маленькія праверкі, бачыце? 16 паспяхова. Мне не шансуе только з магіяй. Biomechanical brain of the console process your command and yield to it. A shiver runs across your mind. You feel sated. О, випала.
Так. О. Окей, у нас есть Shadowheart теперь. I thought that damn thing was going to be my coffin. Thank you. Your mind lurches into her thoughts. Her gratitude is mixed with wariness, because you have a Gith with you. You keep dangerous company. I did. It must be because of those parasites they put in us. They'll have to wait. I need to get off this ship alive first. Let me come with you. We can get off this ship and watch each other's backs along the way. Відомо. Ну добре, йдемо, я Катерина. Shadowheart. One moment. Мені подобається, што гэта вось гэты момант увогуле не падазроны. Вы бачылі, як яна такая... Што гэта ў цябе? Nothing. Trust me. Enough of this chat. Ага. We need to get to the helm. Now. Ідзем. Right. Lead on. Ім так зручна взяли, меня лідеркой зрабілі. Классно. Так, на усілякі випадок. Ага. Гэта у нас все працуе. А тэалогія натхнення у нас, калі што. Так, салдат і, вядома... Што нам трэба? Вось мы залазім у Shadowheart. І што я хочу? Вось яе заклёны. Та-та-та-та-та. А, яна потому... Я зразумела, чаму я таке. Вось што мне патрэбна. Я пакуль прабяру і возьму вось гэта. Што я тут увогуле? Нам вось патрэбна загад будзе. Як мне падаецца. Мне падаецца, голас той жа, які я звычайна абіраю для сваіх персанажаў, але яна размаўляе з іншымі інтанацыямі. Ну, я ведаю, што вось гаспадарыня Амелія, якая у нас наратарка, так, вось гэта ўсё агучвае, як яна у нас майстрыня лёгу. Не забывайце, што гэта D&D, то бок гэта наша кампанія як гульцоў. Вось яна, дарэчы, казала, што яны записывалі, ну, рэплікі, яна нават адны і тыя ж для Dark Urge яна записывала з іншай інтанацыяй. Каб вось якраз такі, ну, адчувалася гэта розніца. Ага, мы ўсё далі ў сраку. Ага. Так, теперь аккуратненько, каб ніхто из нас не подпаліўся. We are nearing the helm. Once inside, do as I say. Ага. Who put you in charge? I'll trust my own judgment. Kenyank. Клас, дзяўчаты. Супер, дзяўчаты. Так, ну ніхто не паліўся, цудоўна. Так, у нас тут будзе аўтасейв спрацаваў. Добренько. Пайшлі ў сраку. Так, выбачайце, вось так, у меня графіка трошки таго гэтага. ОБС все ж таки, хоць падаецца, ну, цяжкая гуля, карацей, вы зразумелі, я ўжо ўсё казала.
We will deal with the Geich after we escape. Ага. Connect the nerves. Nerves. We will connect them. Добренько, пупсик. Так, у нас 15 ходов. Иги. Угу. Пу-пу-пу-пу-пу. Ось гэта холера. Кабан яшчэ той. Ну, пупсик, давай. Мы... Ты малайчинка, ты намагаешься. Swift and lethal. Треба валить кабана. Не додаткове дядя. Так, а ми зробимо так. Я не хочу, каб яна опалилася, у нас усё ж таки вельми мало здоров'я. Неблаго. И добиваем. Неприємно, і ён нас, калі што, яшчэ й вальня. А дальше я не могу робіць нічога. Ладно. Ха-ха. Промазал. Let's get this over with. Та-та-та. Не розповідайте. Так, наші пакулі удари не самые моцныя. Ми нічого тут не можемо зробити. Not now. Так. Ага. Пакуль нічого тут ми не зробім. Нам треба ось гэта гадзеныша. Ча-ча-ча-чан. Чан-чан-чан. Чан-чан-чан. Чан-чан. Это у нас не ритуал. Ага. Тады вальнем базово. Да. Это Shadowheart. Яе пакуль не переробіш, і яна так і будзе. Я не здзіўлена. Лейзель шанцуе. Гэты хай пакуль. Ай-яй-яй, я забыла важную рэч зрабіць. Ты-ты-ты-ты-ты. Нам для гэтага была патрэбная скрыня. Я забыла заблакаваць уваход. Nothing important is ever easy. Ча-ча-ча, я не хочу вертаться. Ладно, план не спрацуе. Я ж кажу, я умею планаваць, але заўсёды ёсць некае але. Victory awaits. Так. Ходим сюда. Бонусное зелье. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А хто нам його перекривав? Скок. Make way. Дитину всілякі перепровіряємо. Робимо ось так. Промах. Предказально, але хай буде. Survival is all that matters. Так. At them ready. Всем наперед. Почекаємо. Let's finish this. Heading there. Так, ти так само поки нічого не зробиш. Ну просто шмаляй. Добре, ні холера не працює. Come on, can't stay idle. Не хвилюємося. Усё так это повинно бути. Так, подійти ми не можемо. Нічого страшного. Зараз він зробить кущ.
Не, ён зрабіў стрэл. Та-та-та. Не вучы меня тут жыццю, калі сам паміраеш. Божечки, як я люблю мы. Вы бы ведали. Мы мой пупсічак. Так, ми трошки вышэй станем. Так будзе лягчэй нам. Давай. Малайчинка. Змагла дядю. По приколу чисто. Ха! Вибачайте. Я не чекала, що отримається. Станем трошки вишей. So much for peace. Так. On my way. Неприємненько. Так як це у нас дос... Ну, як можемо. Змогли. А тепер зробимо ось так. Нам треба піднизити його життя. Тихо. Я можу пройти? Трошки можу. О! Прибрали собі камінчик. Ти так само, сонце моє, йди сюди. Ну, поспробуй звичайний огонь. О, я забыла їй. Йой. Хоть трошки, но ти можеш. Добренько. Этим поки не будемо користатися. Добре. Ми... Ползи, давай. Ой, не. Я не гэта хотела натиснуть. Не склейки, гэта... Прикольно. Гэта у нас основное дзень, а так? Ага, гэта дрэнна. Ну, будем бить тем, что есть. Промазали. Штурханем. Ой! Я ж кажу, я слепая, я не того гэтага самого, мне трэба гэтага біць. Так, идем наперед. Swift as my feet can carry me. Hurry before they strike. Лизель, не переймайся, у нас тут вось. Пришли наши приятели. А мы до их не добежим. Тому ми йдемо лутати. Нічого нема. Нічого, пішли наперед. Так. Ну, ризикнем. Поднести. Кинуть, подається, нам кинуть потрібно. Пу-пу-пу-пу. Дай. What do we have here? Дякую велике. Гэта мы перакінем адразу на Лайзель. Пу-пу-пу-пу. Ну і просто по приколу. Я дома. На слабенькая. Тут буде на кулаках биться. Так, мой пупсичек, давай. Ну, якой ж ти сонейкой. Кажу, мой пупсичак. Да. Пихаем пацана. Біць не отримується? А я могу его добить? Я вирішила вернуться. Хочу побить пацана.
Давайте його заб'ємо. Concentrate. Раптона. Ну, відомо, промах. Ну, відомо. Підбігайте, хлопці. Ось гэта дрэнна. Ось гэта дрэнна. І ось так, чому треба було заблокувати двері? Тому що... Так. Будемо рятувати нашого пупсика. I will ascend. Забавляємося. Кидаємо мужика. Give in. These boots have seen everything. Так, тут я нічого не можу зробити. Та-та-та-та-та. Ну ж, 25. 30. Не лепей. Strike hard, strike fast. Відомо. І ти ще промазав. Ой, чу-чу-чу-чу. Ага. Зараз пробігуть ще два челіка, яких я хотіла заблокувати і забила. Так просто скриню на виході ставить, і я не заблокована. Я забилася. Усьо, ми можемо почелити тут. Покуль не страшно. Да, слухайте, забейте Чалика. Я не буду пихать. Blood comes easy these days. Wonder if the gods are watching me. Afford to let up. Та що таке? Тоді робимо... See what we have here. Ну, перлинка неблага. Ти будь тут? Їх. Так, пацани. З відельцями бігають. Так, ти стой. Давай сюди тебе. Не страшно. Так. Хилить? Не, нікого хилить. Time to push my luck again. Так, робимо ось так. Try me. Дренно. Дренно. Ми усі мазіли. Ми усі мазіли. Офіційно. To focus. Так, подойди, красуня, ось Got to сюди. press on. Можна трошки поскоритися. Ось тут. Станем. Давай, давай, трошки засталося. Зараз, хлопці підійдуть. Хлопці, мене не трогаємо. Стоїш? Не-не-не-не! Со мной такую першиню. Я вам кажу. Чесне слово. Не-не-не. Зараз. Так. Робимо ось эту штучку. Поднимаем. Нормально. Живем.
І робимо 65. Давайте гэтага. Шоу ціля. Так, останем ось тут. Кап не провокувати. Хилимся. Подхилились. Ну, селяки трошки сюди дійдемо. Ти що можеш зробити? Трошки підійдемо. Ну, так. Ім огонь в огулі до сраки. Вони, у їх є резист, коли я не помиляюсь. Забили. Ха-ха. Все, нам усё ровно. Мы валим. Я их не перемогу. Тому ми побігли. Давай сюди. Nothing will stand in my way. Best be on my way. Робимо ось так. Так, трошки не хапає, але нічого страшного. Пу-пу-пу-пу. Просто оттягиваем увагу. Ха! Лутанем. Нічого нема. Неприємненько, неприємненько. Могли бы медь. Нет. У пацанов тут своя сварка. Мы не лезем. Нам усё ровно. Ха! Лох. Дадим ему под сраку. Не дадим ему под сраку. И такое бывает. Так, що я зроблю? По-перше, все ж таки, як можу. А? Я зробила все, що могла. Seems simple enough. The helm's alien transponder. You made it in time. І да, ми будемо зараз, у нас буде крушення наутилоїда. Поглядім, як яно. І, бачите, атрымалі ачоўку. Можна было на самой справе і хутчэй туды дабегчы, але просто я хацела гэтую ачоўку, таму так мы стаялі і забівалі. І, як бачыце, пазбавіць яго зброі дастаткова проста. У Shadow Heart ёсць такі заклён, трэба яго толькі паставіць. Гэта каманда. І можна якраз такі вось кінуць зброю. А каманда лепей праходзіць, калі ён ужо паслаблены. То бок не адразу, калі вы заходзіце. Ну, на гэта шанец ёсць, але ён маленькі. А вось, калі яго там ужо паб'еце так. Бачыце, мы там дзесь, па-моему, палову здароўя яму зняло. І вось тады яго шлёпнулі. Так.
О, графіка у нас трошки упала. Вибачайте. Мне так неёмко зараз. Просто что графіка поплыла, все ж таки так. Гульня з ОБС не вельмі сябруе. Тому яны такі бестекстуровые. Але што поробіш, я не багаты чалавек, я невядомая летсплеерка. У меня немає грошикаў, каб набыць асобны гульнявы кампутер. Так што з тым, што ёсць, будзем карыстацца. Нічога, яно пацягнецца. Я думаю. You half expected your memories to return once you were free of the Mind Flayer ship. But your past is still an aching void. If you don't find a way to remove the tadpole burrowed in your brain soon, your future will be as blank as your past. Your head whispers vengeance. You cannot wait to slice your way forth, seeking whatever wrought this tragedy upon you. Розумію. Так, до речі, що мені сподобалося, у мене, вядома, куплене DLC до гэтай гульні. Obviously, ха. Я ось, моя мара гэта купіць вось гэтае делюкс выданне, якое фізічнае. Таму ж, калі у вас ёсць нейкія грошыкі, вы хочаце іх задонатіць, я заўсёды буду ўдзячная прыняць. Ось. І таму так, у нас будзе з вами свой лагер, і мы туды пойдзем. Так, ось у нас виконане задання. Я люблю, коли яны у меня развернуты. Мне так буде простей. І тут ми з вами скончим. Бо нам тут на самой справе треба буде зробити одну штучку, бо показати особливий контент. Ось, тому ноги ми вже зробимо у наступний запис. Поставлю ось так. Давайте. Каб було прихожо. Ой, ти куди? Не туди. А! Крутые. Так, не глядеть на выбухи за спиной. Итак, меня зовут Катерина, это канал Кот-Кот. Мы записали первую серию Baldur's Gate 3. Мы гуляем... Ой, зробим важную речь. Я не заважила. У нас новый уровень, а это значит, что треба брать новый класс. Памятаем? 12 уровней, 12 классов. Так, тут я возьму яшчэ... Мы не будем, на жаль, монахом другого классу. Мы берем ось гэтую штучку. Мультиклассование. Это так? Не, мы возьмем не варвара. Мы возьмем... Мы возьмем махляра. Ага. Пойде. Те место акробатики. Спрытность рук-то нам потребная. Ага. Так. Та-та-та-та-та. Калі так. Акробатика. Ну, спрытнасці рук, на жаль, не будзе бонуса. Але у нас будзе бонус тут. Але проніклівасць нам не тое, як патрэбна. Што нам патрэбна? Нам шлыханая магія патрэбна.
Хай його, там яшчэ пакруцім. Праніклівасць. Так, хай будзе так. Дадаць клас прыняць. Вось яно у нас з'явілася. Так. Што яшчэ важна? Рэакцыя. Вось гэта рэакцыя важная рэч, і моя вам парада, зрабіце іх па запыту. Каб яно было. Так будзе лепей. На жаль. Гэта у нас паўнавартаснае дзеянне, але можа выкарыстоўвацца як дадатковае, дарэчы. Так. Робім вось так, хай будзе. Ось. Ось, цяпер мы будзем з вами скончваць. Пачынаем нанова. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот. Дзякуй вялікі, што я спадзяюся, паглядзіце, гэта вам будзе цікава. Серый будзе да халеры, нават толькі для аднаго першага акта, але я спадзяюся, вам будзе цікава. Вось, і магчыма, камусьці гэта сапраўды дапаможа. Дзякуй вялікі. Яшчэ раз не перастану вам дзякаваць. Нагадваю, што заўсёды можна напісаць каментар, паставіць падабайку ці антыпадабайку. Зноў жа, ўсё на ваш густ, як вы адчуваеце. Так што яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!